Там было тое, што выглядала як дзесяткі ложкаў, абцягнутых белымі тканінамі, вакол кожнай з якіх таксама было некалькі светадыёдных стужак. Скрозь белую тканіну я бачыў цені некалькіх мужчын і жанчын з кропельніцамі. У кожнага былі рукі, ногі, часам нейкія дадатковыя рэчы, якія віселі над ложкамі. Мы рушылі ўслед за доктарам па выдаленню ў глыбіню пакоя. Гэта было дакладна так, як апісвала жанчына ў артыкуле. Шэраг кабінетаў для агляду, створаных спецыяльна для кожнай галіны медыцыны. Артадонта, неўролага, астэолага, кардыёлага. Былі нават кабінеты з надпісамі «Псіхіятрыя» і «Псіхалогія». Доктар завёў нас у свой кабінет, які знаходзіўся дакладна пасярэдзіне, дзе заходзіліся ўсе дзверы ўсіх кабінетаў для агляду. Там быў пісьмовы стол вугальна-чорнага дрэва з чорным скураным крэслам і двумя чорнымі скуранымі крэсламі перад ім для гасцей. І больш нічога.